Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я Ірына Габруковіч. У эфіры навіны час мясцовы. Сёння ў выпуску. 22 сакавіка – Дзень памяці ахвяр хатынскай трагедыі. На Маладзечаншчыне адбыліся жалобныя мітынгі ў населеных пунктах, якія паўтарылі лёс хатыні. У Мінскай вобласці далі старт месячніку навядзення парадку на зямлі. У цэнтры ўвагі навядзення парадку на тэрыторыі аб'ектаў АПК. Настаўнік года Мінскай вобласці 2026. Фінал конкурсу прафесійнага майстэрства сабраў у Маладзечне самых крэатыўных і таленавітых прадстаўнікоў педагагічнай грамадскасці сталічнага рэгіёна. 22 сакавіка – Дзень памяці ахвяр хатынскай трагедыі. 83 гады таму, у 1943 вёска была спалена нямецка-фашысцкімі захопнікамі. 149 чалавек, у тым ліку 75 дзяцей, загінулі ў той дзень страшнай смерцю. Трагедыя хатыні – гэта не выпадковы эпізод вайны. Масавае знішчэнне людзей было звыклай справай для акупантаў. У гэты дзень на Маладзечаншчыне адбываліся жалобныя мітынгі ў тых населеных пунктах, якія паўтарылі лёс хатыні. У вёсцы Радзіўцы былі спалены 38 двароў і расстраляны 5 мірных жыхароў. 4 забралі ў нямецкі палон. Сёння тут установлены помнік ахвярам войны. У нас на территории района установлено 5 памятных знаков в память о сожженных деревнях, в которых фашисты сожгли 169 дворов, 123 мирных жителя. Они не щадили никого, ни детей, ни женщин, ни стариков. Здесь, в Радзицах, трагедия произошла 4 июля 1944 года. 38 дворов, 5 мирных жителей. Наверное, в Беларуси нет ни одной семьи, которую бы не коснулась пламя той страшной войны. Мы свято храним память о героическом подвиге нашего народа. И мы храним и передаем из поколения в поколение память о том, какую страшную цену заплатили наши деды, наши прадеды за то, чтобы мы сегодня имели возможность жить под мирным небом. Мінутай маўчання ушанавалі удзельнікі мітынгу памяць бязвінных ахвяр вайны, якія не дачакаліся светлага дня перамогі. Генеральнай пракуратурай Рэспублікі Беларусь праводзіцца расследаванне крымінальнай справы пра генацыд беларускага народа ў часы Вялікай айчыннай вайны. Лёс хатыні раздзялілі каля 300 вёсак і мястэчкаў. Яны былі спалены поўнасцю і не ўзнавіліся пасля вайны. Мемориальный комплекс Хатыни открыт в 1969 году и напоминает нам о событиях тех страшных лет. Звон колоколов мемориала отдается болью в сердце каждого белоруса и напоминает о недопустимости повторения тех страшных событий. Мы должны помнить об этом, говорить и рассказывать об этом нашим детям. Память о Великой Отечественной войне всегда остается в наших сердцах. Совершение исторической справедливости и сохранение исторической памяти – долг каждого из нас. Удзельнікі мітынгу усклалі кветкі і вянкі да помніка бязвінна загінуўшым жыхарам вёскі. А напярэдадні ва ўсіх школах адбыўся адзін урок, прысвечаны гадавіне хатынскай трагедыі. Памяць пра падзеі вогненнага ліхалецця перадаецца малодшым пакаленням і пацвярджаецца яна канкрэтнымі справамі. Учащиеся гранической школы всегда чтят память о земляках своего агрогородка, прилегающих деревень. В нашей школе всегда проводятся единые дни, единые уроки, уроки памяти. И, конечно же, в воспитательной работе немаловажную роль играет посещение таких святых мест, как памятные места, памятники, уборка памятников, посещение музеев, музея Великой Отечественной войны, музея Вооруженных сил Республики Беларусь. Ребята должны знать, помнить и всегда хранить и защищать эту память. Жалобны мітынг адбыўся і ў вёсцы Сычавічы. Гэта адна з 5 вёсак Маладзечанскага раёна, якая падзяліла трагічны лёс хатыні. Устаноўлены абеліск нагадвае пра 86 мірных жыхароў, забітых у 1943 годзе. Карнікі расстралялі іх, а вёску спалілі. Ушанаваць памяць ахвяр акупацыі сабраліся мясцовыя жыхары, кіраўніцтва раёна, актывісты грамадскіх арганізацый, прадстаўнікі трудавых калектываў, моладзь. Мітынг рэквіем аб'яднаў дзясяткі людзей розных узростаў і прафесій, якія прыйшлі аддаць даніну павагі памяці загінуўшых.
Спіс беларускіх вёсак, якія падзялілі трагічны лёс Хатыні, дапоўніўся новымі населенымі пунктамі. Новыя факты былі вызначаныя падчас расследавання крымінальнай справы аб генацыдзе беларускага народа. Як расказалі ў генеральнай пракуратуры, да ўзбуджэння крымінальнай справы лічылася, што лёс Хатыні паўтарылі 186 вёсак. Аднак на дадзены момант устаноўлена, што не менш за 290 населеных пунктаў былі цалкам знішчаны разам з насельніцтвам і не адноўлены пасля Вялікай айчыннай вайны. В ходе расследования уголовного дела о геноциде белорусского народа в годы Великой Отечественной войны и послевоенный период установлено не менее 290 населенных пунктов, разделивших участь Хатыни. В нашей стране нет ни единого гражданина, который бы не знал о трагедии, случившейся в Хатыни во время войны. Общенациональная рана, которая не сможет и не должна затянуться. Та боль и утрата, принесенная белорусскому народу со стороны фашистской агрессии, будет в памяти каждого белоруса всегда. На сегодняшний день постановлено 6 обвинительных приговоров за геноцид белорусского народа в отношении самых известных представителей немецко-фашистских оккупантов. Совершение исторической справедливости и официальное признание тех зверств преступлением против человечества – наш долг. Пока ряд стран пытается всеми силами переписать события Великой Отечественной войны, наша страна продолжала и продолжает осуществлять защиту исторической памяти. У суботу у Мінскай вобласці далі старт месячніку навядзення парадку на зямлі. У абласным суботніку прынялі ўдзел больш за 1300 чалавек. Падчас працоўнай акцыі акцэнт быў зроблены на выкананне даручэнняў прэзідэнта па навядзенні парадку на сельгаспрадпрыемствах. Кіпела праца і ў Маладзечанскім раёне. У парадак прыводзілі тэрыторыі аб'ектаў аграпрамысловага комплексу. Жители нашего района сегодня трудятся как по наведению порядка наших населенных пунктов в городе Молодечно, но и часть наших коллективов приняла решение поработать на объектах АПК, чтобы помочь нашим аграриям по наведению порядка на молочно-товарных фермах, на мехдворах. Этот месячник будем максимально задействовать наших людей, и я уже заранее хочу поблагодарить наших жителей за сегодняшний субботник и за последующий, за их активную часть. Супрацоўнікі Маладзечанскага райвыканкама на чале са старшынёй Паўлом Губко працавалі на ферме ААТ Дубрава 2013. Да іх далучыліся работнікі устаноў адукацыі нашага горада і раёна, а таксама калектыў Радашковіцкага керамічнага завода. Приходилось работать, оказывать помощь. До того, что я родился в деревне, в агрогородке, да, мы из Радашковичского керамического завода. С субботним настроением, потому что сегодня выходной, решили оказать помощь, все-таки можно оказывать. И нужно оказывать содействие. Работы не боитесь на ферме? Нет, конечно. Я также вырос в поселке Радашковичи, поэтому всегда готов оказывать помощь. Чем могу, всегда помогу. Когда служил в армии, соответственно, тоже помогали сельскому хозяйству, работникам сельского хозяйства. Нам не привыкать. Мы всегда рады помочь. И по мере своих сил будем всегда делать то, что нужно. Работы хапіла кожнаму: адрамантаваць і пафарбаваць вароты, усталяваць новую агароджу, прыбраць смецце і прывесці ў парадак тэрыторыю фермы. З усім справіўся працоўны дэсант. Суботняя акцыя стала першай у традыцыйным месячніку па добраўпарадкаванні на тэрыторыі Мінскай вобласці. Настаўнік года Мінскай вобласці 2026. Фінал конкурсу прафесійнага майстэрства сабраў у Маладзечне самых крэатыўных і таленавітых прадстаўнікоў педагагічнай грамадскасці сталічнага рэгіёна. Аб усім больш падрабязна ў рэпартажы нашага карэспандэнта. Прелюдыяй да конкурсу сталі выстаўкі лаўрэатаў форуму мінулы год, а таксама розныя майстар-класы. Актывісты абласнога клуба педработнікаў «Флагман» прэзентавалі свае методыкі ў форме віктарын і ролевых гульняў, што выклікала жывы інтарэс у публікі. А конкурс педагагічнага майстэрства можна з поўным правам называць марафонам, таму што перш, чым выйсці на сцэну Маладзечанскага дзяржаўнага каледжа самапрэзентацыямі, настаўнікі праводзілі адкрытыя урокі ў незнаёмых класах, бацькоўскія сходы, удзельнічалі ў профессийных дискуссиях. Если говорить о конкурсе, конечно, это особая атмосфера, потому что здесь аккумулируется, помимо личности педагога, еще практика и наработки методические районных учебно-методических кабинетов, коллег. За каждым финалистом и сегодня, и в других областях стоят кропотливая работа большой команды. В 1994 году я был финалистом областного этапа конкурса «Настаўнік года». И так само, як і яны, хвалююсь і вось ужо на працягу больш чым 30 гадоў прымаю непасрэдны удзел у правядзенні гэтых мерапрыемстваў.
Усе 27 удзельнікаў атрымалі сертыфікаты, а журы патрэбна было выбраць іх 9 чалавек з самых-самых крэатыўных і таленавітых у кожнай з зацверджаных намінацый. Настаўнікі падышлі да домашняга задання з усёй адказнасцю, паказвалі тэатральныя міні-імпрэзы, расказвалі вясёлыя гісторыі, адпраўляліся ў касмічныя экспедыцыі. Яны выкладаюць розныя прадметы, маюць розныя кваліфікацыйныя катэгорыі і пасады, розны стаж работы, але ўсе стараюцца падысці да кожнага урока творча і з вучняў сфарміраваць дружны калектыў сяброў і аднадумцаў. Мне этот конкурс запомнился многими этапами, был достаточно объемным и труднозатратным. Сложнее всего была подготовка. Подготовка – это самое сложное. Но я считаю, что показал себя хорошо. Для меня этот конкурс первый, я еще ни разу не участвовал, но уже прошел на областной этап и сейчас участвую в финале. Сегодня мне пришлось спеть. Я думаю, мой номер, скажем так, произвел фурор, и сегодня люди посмотрели на меня с другой стороны, что учитель физкультуры – это не только бегать, прыгать в зале, это человек, у которого есть внутри большое сердце, и оно безгранично, и оно многогранно. Выхаванцы гімназіі каледжа мастацтваў «Маладзечна» падрыхтавалі для гледачоў канцэрт-мікс з розных творчых нумароў. Актывісты педклуба «Флагман» запрасілі фіналістаў папоўніць іх дружныя шэрагі, а маладыя педагогі атрымалі яшчэ і падарункі ад абласной арганізацыі «Белая Рось». І вось урэшце пік урачыстасці. Сярод 9 пераможцаў фіналу конкурсу і ўсе 3 прадстаўнікі Маладзечанскага раёна. Усім уручаюцца дыпломы пераможцаў, падзякі ад профільнай абласной арганізацыі профсоюзов, каштоўныя падарункі ад сацыяльных партнёраў і сімвал конкурсу «Хрустальная синица». Сегодня действительно праздник. Очень приятно держать в руках эту заветную награду. Я к ней шла не 3 года, а целых 6 лет. Вот, поэтому для меня это знаковый день. И, конечно, не получилось бы успеха без поддержки команды, без поддержки директора школы, заместителей, которые шли с нами рука об руку на протяжении всего этого конкурса. Эмоции переполняют, но мы не останавливаемся на достигнутом, мы идем дальше. И будем с гордостью представлять Молодеченский район на республиканском этапе конкурса «Учитель года-2026». Было это, если честно, немного неожиданно, когда уже назвали лауреатов, и моя фамилия осталась позади. И когда я уже узнал, что я уже все, финалист, для меня это уже какая-то эмоциональная была буря, можно так сказать, что для меня это шаг вперед, что я уже добился того, чего раньше не добивался. У меня есть еще впереди цель выступить на республике и занять там призовое место, чтобы уже наш Молодеченский район был везде. Заключны этап конкурсу прафесійнага майстэрства педработнікаў адбудзецца пасля летніх канікул. І зусім не выключана, што хрустальны журавель, а можа і некалькі, прызямліцца ў Маладзечне. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. У ДТЗ у Маладзечанскім раёне загінуў пешаход. Аварыя адбылася ў нядзелю каля 8 гадзін вечара. 20-гадовы мясцовы жыхар на аўтамабілі «Вольва» рухаўся ў напрамку вёскі Турэц-Баяры і наехаў на мужчыну. Ад атрыманых траўмаў ён памёр на месцы ДТЗ. Дзяржаўтаінспекцыя заклікае ўсіх удзельнікаў дарожнага руху быць максімальна уважлівымі на дарогах. Супрацоўнікі міліцыі просяць бацькоў нагадаць дзецям о правілах лічбавай бяспекі. Асабліва актуальна гэта падчас канікул, бо ў школьнікаў з'явілася больш вольнага часу і яны часцей застаюцца без нагляду дарослых. У гэтым годзе павялічылася колькасць падлеткаў, якія пацярпелі ад кіберзлачынстваў, вымагальніцтваў, крадзяжоў і махлярстваў. Злачынцы лёгка маніпулююць дзіцячым даверам, пагражаюць блакіраваннем смартфонаў, палохаюць крымінальнай адказнасцю. Самым распространенным механизмом вымогательства в этой категории является блокировка их айфонов под предлогом помощи по установке популярных платных приложений. После перехода по предлагаемым злоумышленниками ссылкам подросток передает доступ к своему iCloud. Преступник тут же меняет пароль и телефон блокируется. Также фиксируются многоуровневые схемы обмана. Вначале звонят на телефон, либо в мессенджере, представляются работниками обслуживающих организаций или службы доставки. Просят сообщить код из СМС. После этого с потенциальной жертвой связывается псевдоправоохранитель, который сообщает подростку, что он только что общался с мошенниками и передал свои персональные данные, по которым сейчас от его имени совершаются незаконные переводы средств, добытых преступным путем.
Также запугивают, что родителям грозит уголовная ответственность, а его самого направят в приют. Ребенку предлагается спасти свою семью, найти и передать лжесотрудникам имеющиеся дома наличные для декларирования или помещения на безопасный счет. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпусками новин на нашем сайте tvs.by, YouTube-канале, у социальных сетках УКонтакте, Одноклассники, Инстаграм, у Телеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.